вами «Моўнік» – праграма, прысвечаная пытанням беларускай мовы. У студыі Вольга Іскрак. Сёння мы пагаворым пра колеравыя словы ў беларускай мове. У чым іх адметнасць? Зразумела, немагчыма пералічыць усе колеры і іх адценні, на якія так багатая прырода. Толькі некаторыя з іх. Спачатку вядома колеры вясёлкі. Вось яны. Чырвоны, памаранчавы або аранжавы, жоўты, зялёны, блакітны, сіні і фіялетавы. Таксама асноўныя колеры белы і чорны. А цяпер пра адметныя колеры, пра адценні асноўных колераў. Напэўна, самы багаты чырвоны. У яго шмат адценняў, і ўсе яны вельмі розныя. Спачатку ружовы, ад ружа, роза. Зразумела, не ўсе ружы такога колеру, але, напэўна, першая на зямлі была менавіта ружовая. І калі кажуць, на дзяўчыну заружавелася, то міжволі параўноўваюць яе з гэтай кветкай. Пунсовы, алый. Блізкі да яго кармазынавы, ад слова кармазын, кумач, такі гарачы чырвоны, ад назвы тканіны. Бурачковы, зразумела, ад колеру бурака. Барвовы і барвяны, багровы, гэта цёмная, насычаная чырвань. Таксама прыгожыя і іншыя колеры, ды іх адценні. Вось, напрыклад, гэты. Па-расейску ён завецца карічневы, ад назвы каріцы. Але па-беларуску каріца традыцыйна цынамон. І калі мы кажам цынамонавы, то маем на ўвазе не колер, а смак ці пах цынамону. Для абазначэння гэтага колеру ў беларускай мове ёсць слова руды, ад руда. Светла-руды колер мае назву муры. Афрыканцаў у старабеларускай мове, дарэчы, часта называлі мурыны. Яшчэ адзін незвычайны колер – палавы, па-расейску палевы або саловы. Гэта бледна-жоўты колер, колер жыта, калі яно цвіце. Памятаеце у народнай песні «В полі жыта палавее». Наступныя два колеры – шэры і шызы. Яны пачынаюцца на адзін гук, але называюць розныя адценні. Шызы – гэта шэры з сіняватым тонам. Таму кажуць шызы голуб, шызы снег, шызы дым. І нарэшце нельга блытаць два зусім розныя колеры, хоць словы, якія іх называюць, падобныя. Гэта бэжавы і бэзавы. Бэжавы – гэта, так бы мовіць, кава з малаком. А бэзавы – ад назвы бэзу, колер якога бледна-ліловы. Я ўжыла дзве назвы аднаго колеру – аранжавы і памаранчавы. Якая з іх мае большае права на існаванне ў беларускай мове? Запытаемся эксперта ў студыі Зміцер Саўка. Трэба прызнаць, што само слово «памаранч» і прыметнік, утвораны ад яго памаранчавы, існуюць у беларускай мове з 17 стагоддзя. Як толькі нашыя з вамі продкі, ясна, што не тыя, што былі сялянамі, а магнатэрія, шляхта вышэйшая, пабачылі на сваіх сталах гэты плод, яны, натуральна, пачалі неяк яго называць. Называлі менавіта памаранч. Пазней ужо праз расейскую мову да нас прыходзіць слова памеранец, але я думаю, што гэтая акурат форма не мае, відаць, прынамсі, не мела ніякай традыцыі ўжывання ў беларускай мове. У адрозненне ад формы памаранч і прыметніка памаранчавы. І так называлі не толькі плод, так называлі і колер гэтага плоду. Пазней, ужо фактычна ў 20 стагоддзі, у нашу мову прыходзіць слова аранжавы. Прыходзіць ясна, што з расейскай мовы, так як тысячы іншых словаў, я б сказаў, нават і лішніх у нашай мове, бо на акрэсленне тых ці іншых паняткаў, рэчаў, прадметаў у нашай мове ўжо былі традыцыйныя назвы.
З іншага боку, выкрэсліць з нашай мовы сёння слова «аранжавы» мы не можам, бо тысячы людзей не ведаюць беларускамоўнай спадчыны. І для іх слова «памаранчавы» можа аказацца, ну, калі хочаце, толькі абазначэннем украінскай рэвалюцыі і нічым больш. І калі яны пачуюць, ну, я не ведаю, аранжавы, напрыклад, стол, як мы сёння тут бачым, і хтосьці можа падумаць, што гутарка пра украінскі стол часоў прэзідэнцтва Ющенкі. Таму у мове ўсё ж такі, відаць, павінны застацца два словы, каб канкураваць між собку. Я спадзяюся, што ўсё ж такі традыцыя наша пераможа. З іншага боку, слова «аранжавы» зразумелае мільёнам беларусаў, і пакуль што выкрэсліваць яго са слоўнікаў таксама будзе зарана. Дзякуй. І на заканчэнне кароткае пытанне. Апошнім часам часта чуем напрыканцы, якое вымаўляецца па-рознаму. Напрыклад, з націскам «напрыканцы». На жаль, у афіцыйных слоўніках гэтага няма. Вашая думка на гэты конт? Кепска, што няма ў слоўніках, бо калі вы задасце гэтае слова ў пошукавай сістэме, у кампутары, у інтэрнэце, вы пераканаецеся, што там тысячы словаўжыванняў, вот гэта напрыканцы восені, напрыканцы нейкага перыяду, напрыканцы імпрэзы. Вельмі актыўнае слова. Аднак мы пераконваемся, што не заўсёды карыстальнікі вычуваюць, дзе тут будзе націск правільным. Вядома, лепш за ўсё звярнуцца да аднакарэнных словаў. Такімі словамі ёсць, напрыклад, у канцы восені, у канцы перыяду, у канцы імпрэзы. Мы чуем тут націск на «ы». Вядома, што і ў вытворным слове напрыканцы націск таксама мусіць стаяць на апошнім «ы». Дзякуй, спадар Зміцер. Мы развітваемся з вамі. Да наступнай сустрэчы. Не забывайцеся мовы. Яна частка нас з вамі.